Дорогие браты и сестры, семья – это тая рэчаіснасць, тое месца, праз якое ўсе мы з вами праходзім. Большасць з нас. Канешне, здараюцца таксама вельмі трагічныя гісторыі, розныя гісторыі, але ў прынцыпе сям'я, досвед сям'і у большасці гэта досвед кожнага з нас. У сям'і мы нараджаемся. У сям'і мы ўзрастаем. Таксама большасць з нас, вырастаючы, дарастаючы, сям'ю засноўвае. І сапраўды тут нават грамадства, оно заўважае, што сям'я – гэта штосьці важнае. Так звычайна кажуць, як там кажуць, ячейка общества, фундамент. Чаму? Таму што ў сям'і мы вучымся самым асноўным рэчам, якія нам патрэбныя як людзям. І глядзіце, сёння Касцёл нам ставіць як прыклад святую сям'ю Езуса, Марыю, Юзефа. І літургія, нават словы літургіі, яны як бы нас заахвочваюць, кажуць, што гэта прыклад для нас. І сапраўды, магчыма, гледзячы, чуючы словы, якія апісваюць жыццё святой сям'і, мы неаднойчы можам так уяўляць сабе і кажам, што гэта ідэальная сям'я. Вось гэта, там нарадзіўся Езус, Божая сям'я, где нам да іх? Як нам дасягнуць такога ідэальнага стану? Гэта немагчыма. Сапраўды, дарагі браты і сёстры, тое, што мы чуем пра святую сям'ю, гэта ідэал. Мы верым у тое, што так яны жылі, але бачым нашае жыццё і ведаем, што мы да гэтага ідэалу вельмі часта не дарастаем, вельмі часта не дацягваем. Вельмі часта нашы, ведаеце, канешне, можна было б нават усё казанне сённяшняе пабудаваць, як гэта мы не дацягваем да ідэалу хрысціянскай сям'і. Колькі там у нас праблем і розных там грахоў і так далей, і так далей. Але, ведаеце, дарагі браты і сёстры, я не хачу, каб мы глядзелі толькі на гэта, толькі на нашыя праблемы. Напэўна, яны ёсць. Іх трэба называць, іх трэба вырашаць, трэба шукаць дапамогі адзін у аднаго, у іншых людзей. Напэўна. Але мне вельмі хацелася б, каб мы пробовали на сям'ю глядзець пазітыўна, шукаць нейкія дары, якія мы атрымліваем праз сям'ю. Ведаеце, неаднойчы, спадарожнічаючы многім людзям, так атрымліваецца, што кагосьці там я рыхтую да шлюбу, кагосьці вянчаю, шмат людзей, калі так можна сказаць, праз мае рукі праходзяць. І шмат таксама такое здараецца, людзей прыходзяць пазней. Не проста прападаюць з касцёла, павянчаліся і уехалі, а прыходзяць і перажываюць праблемы. І з праблемамі прыходзяць, шукаючы нейкай рады, нейкага паратунку. І вельмі часта, калі я бачу ўсе гэтыя гісторыі, неаднойчы да мяне прыходзіць такая думка, такая выснова. Ведаеце, мы па-людскі умеем любіць. Мы здольныя любіць. Нават неверуючы чалавек, ён здольны любіць. Нават неверуючы чалавек здольны заснаваць сям'ю, проста сям'ю. Заснаваць сям'ю, жыць у ёй, клапаціцца пра мужа, пра жонку, пра дзяцей. Мы гэта умеем. Але вельмі часта нашыя чалавечыя сілы сканчваюцца. Падыходзіць нейкая мяжа, дзе шмат людзей кажуць, я далей не зраблю ні крока. Я не магу далей. Гэтая сітуацыя, гэта тое, што там адбываецца ў сям'і, гэтыя праблемы, яны большыя за мае сілы. Я не вытрываю. Я не магу. Я не магу прабачыць. Я не магу забыцца. Я не магу перажыць гэтага. Па-людскі вельмі шмат людзей даходзяць да гэтага моманту. Это не азначае, што
ведаеце, калі людзі жывуць там без Бога, не ведаючы Бога, што яны не могуць стварыць сям'ю. Могуць. І могуць нават у ёй любіць, і сваіх дзяцей любіць, і навучыць іх гэтай любові. Але гэтая мяжа застаецца. Такая, калі так можна сказаць, нейкая граніца. І толькі досвед Бога можа дазволіць чалавеку праз гэтую мяжу пераступіць. Зрабіць крок далей у сямейных адносінах, у сямейным жыцці. І гэты крок, ён, ведаеце, правда, это не на людскія сілы. Тут не аднойчы, калі я бачу людзей, якія змагаюцца з нейкімі праблемамі, вельмі часта можна пачуць: я не магу, я так дальше не магу. Все. І толькі досвед Бога чалавека можа правесці вось праз гэты боль, і чалавек здольны з Богам зрабіць гэты крок далей. І вось, дарагі браты і сёстры, хрысціянская сям'я, святая сям'я — это не просто узор. Вот надо жыць так, як яны. У чым прыклад святой сям'і? У тым, што ў гэтай сям'і ёсць месца для Бога. Што ў гэтай сям'і, гэтая сям'я, яна нам паказвае блізкасць Бога. І раней ці пазней у нашых сямейных адносінах, ці гэта будуць адносіны мужа і жонкі, ці гэта будуць адносіны з нашымі дзецьмі, бацькоў дзяцей, прыйдзе нейкі крытычны момант. Наступіць нейкая такая праблема, праз якую мы не будзем здольныя прайсці. І вось наколькі важна умець сярод сваіх грахоў, сваіх праблем адкрыць блізкасць Бога. Што Бог — гэта не той, хто стаіць са спіскам, як павінна выглядаць святая сям'я, і робіць галачкі. Выканалі мы гэтае патрабаванне ці не выканалі? Можам мы называцца хрысціянскай сям'ёй ці не можам? Бог — гэта тот, хто ўнутры нашай сям'і, хто можа даць нам сілы, хто можа нас навучыць любіць безумоўна, без розных умоў. Любіць тады, калі іншыя людзі перастаюць любіць. Калі чалавечая любоў сканчваецца, толькі досвед Бога можа нас навучыць любіць далей. Паглядзіце, што сям'я — гэта таксама месца, дзе мы вучымся прызнаваць тое, што мы не маем часамі рацыі, што мы памыляемся, што мы грашым. І сям'я — гэта месца, дзе мы вучымся прабачэнню. А так як я неаднойчы таксама вам казаў, што прабачыць здольны толькі той чалавек, які сам ведае, як яму прабачаюць. Калі ты ведаеш, як табе Бог прабачае, то і табе, цяжка сказаць, што ты будзеш умець, але табе будзе прасцей, табе хаця бы думкі пра гэта будуць прыходзіць, прабачыць іншаму. Ведаеце, сям'я, канешне, разважаючы пра сям'ю, яшчэ раз вярнуся да гэтай думкі, што мы, можа на гэтай свята глядзім на святую сям'ю як на такі ўзор, і маем свядомасць, што нашыя сем'і вельмі часта далёкія ад гэтага, што часта нашыя сем'і, яны ўжо разбітыя. Што, напрыклад, на дадзены момант мы ўжо у такой сітуацыі, калі ты ўжо нічога не адбудуеш, калі ўсё развалілася. Калі не толькі мы там не можам дасягнуць гэтага ідэалу, сям'і ўжо як такавой па-людскі, здаецца, няма. Яна развалілася, хтосьці ад кагосьці адышоў, хтосьці застаўся і так далей, і так далей. Але ведаеце, я ўпэўнены, што нават у такіх сем'ях, которые засталіся непоўныя, кагосьці не хапае, хтосьці адзін застаўся, ўсё роўна ёсць Бог. Бог таксама і там ёсць. Бог вучыць любіць нас панад нашыя людскія магчымасці. І ведаеце, напэўна, таксама нашыя сем'і, яны розныя. Ідэальна, калі мы веруючыя ўсёй сям'ёй, канечне, проще тады.
і верай дзяліцца, і неяк там самім узрастаць, адзін аднаго неяк падтрымліваць. Але сем'і розныя. Хтосьці верыць, хтосьці не верыць у Бога. І мне вельмі хацелася б, каб мы з вамі былі тымі людзьмі, такімі людзьмі, якія прынясуць Бога ў нашу сям'ю. Ведаеце, кажучы гэтую думку, я хацеў бы вам расказаць такі прыклад. Я яго сёння пачуў таксама. Гэта прыклад святара, якога я ведаю, майго сябра. Ён старэйшы за мяне, даўно ўжо святар, законнік, вельмі пабожны, вельмі прыгожыя, цікавыя казанні кажуць. І ён калісьці распавядаў, што ты ведаеш, маё дзяцінства было вельмі складаным. Калі я вучыўся ў школе, то былі такія тыдні, калі мяне кожны тыдзень выклікалі да дырэктара з-за паводзінаў, неўспяваемасці. Я вучыўся вельмі дрэнна. І ніхто не мог даць мне рады. Ніхто не мог мяне там суцішыць і давесці да парадку. І от он кажа, ведаеш, былі такія моманты, калі я вяртаўся дадому, і моя маці, веруючая жанчына, яна не ведала, што са мной рабіць. Яна не ведала, вот, как так наругаць, чтоб урэшце-рэшт там я змяніўся. І уже не хапала словаў. Яна не ведала, што са мной рабіць. І кажа, ведаеш, што она рабіла, когда уже не хапала ні словаў, нічога. Он кажа, она брала свинцоную воду и на меня брызгала. И так само ён распавядаў, казаў, што я тады так смеяўся, мне было так смешна з гэтага. Што ты там этих бесаў во мне ганяеш этой свинцонай вадой, што там уже выганіш? І ён так казаў, што ведаеш, таксама сёння я думаю, што гэта былі вельмі добрыя рэчы. Яны дзіўныя, яна такая, сёння і правда, калі б нават у нашай сям'і хтосьці падышоў да кагосьці свінцонай вадой і пабрызгаў, мы маглі б засмяяцца альбо нават пакрыўдзіцца, што хтосьці мяне лічыць там горшым. Але гэтая жанчына, яго маці, яна рабіла, што ўмела. Яна, для яе гэта быў момант безраднасці. Калі яна тое, што не магла сама зрабіць, яна даручала Богу. Хоць так. Как ведала, як умела. І таксама он кажа, ведаеш, я не ведаю, як гэта работает. Гэта спрацавала ці штосьці іншае. Але я стаў святаром. І наколькі яго ведаю, не магу сказаць, што это найгоршы святар. Шмат людзям дапамог і дапамагае. І як гэта работает, ты не ведаеш. Але вось гэты момант, это не азначае, што сёння вы, паслухаўшы мяне, прыйдзеце домой і там свинцоную воду откроете, начнете поливать друг друга. Гэта жест. І он не настолькі важны. Але важны вось гэты момант, калі я не ведаю, што рабіць. Я прашу Бога дапамагчы. Я раблю нейкі ўчынак, малюся. Там хоць нейкі жест. Жест таго, што я хачу, каб Бог гэта зрабіў. Каб Бог дапамог. Вось, дарагія браты і сёстры, няхай мы з вамі будзем тымі людзьмі, якія будуць уносіць у нашу сям'ю Бога. Да, вельмі часта мы, як хрысціяне, павінны быць першымі, хто робіць крок да паяднання. Хоць бывае вельмі складана, вельмі цяжка. Мы маем досвед прабачаючага Бога. І мы павінны прабачаць. Павінны гэта, я заўсёды засцерагаюся гэтага слова, вельмі асцярожна яго кажу, добра было б, каб мы умелі гэта рабіць. Я жадаю і сабе, і вам, каб мы былі такімі. Каб праз нас Бог уваходзіў у нашыя сем'і. Каб там, дзе сканчваюцца нашыя людскія сілы, нашае каханне, наша цярплівасць, прабачэнне, каб пачынаў дзейнічаць Бог. І толькі з Богам магчыма жыць далей у нашых сем'ях, з нашымі жонкамі, з нашымі мужамі, дзецям быць з бацькамі,
быць ім паслухмянымі, бацькам не раздражняць сваіх дзяцей, а навучыць іх жыццю, навучыць іх любові, прабачаючай любові. Толькі з Богам гэта магчыма. Таму таксама давяраем нашыя сем'і сёння. Асабліва тыя нашыя справы, сітуацыі. Кожны з нас ведае сам, дзе мы не спраўляемся, дзе нашыя сілы сканчваюцца. Давяраем сем'і не толькі, калі так можна сказаць, абразцовыя, але кожную сям'ю, нават тую, якая ўжо развалілася. Нават такія сем'і, якія ўжо, здаецца, не пасабіраць. Але таксама і гэтых людзей, якія жывуць у розных жыццёвых сітуацыях, давяраем Богу, Божай любові, Божай міласэрнасці. І ведаеце, заўсёды я вас гэтаму вучу, я сам гэтаму вучуся, і я сёння таксама гэта хачу вам паўтараць. Асабліва, што датычыцца вось гэтых сямейных справаў, каб мы так лёгка і проста не судзілі адзін аднаго. Што хтосьці кагосьці пакінуў, што хтосьці кагосьці заставіў, адышоў, здрадзіў і так далей, і так далей. Это не азначае, што нужно апраўдаваць людзей. Але, напэўна, не надо спяшацца паказваць на іх пальцамі. Бо вельмі часта без Бога і мы здольныя на штосьці падобнае. Кожны з нас. Кожны. Калі мы не будзем прасіць у Бога дапамогі. Таму варта, асабліва калі бачым усе гэтыя сітуацыі, не пальцам паказваць і асуджаць, а напэўна, першае, што мы павінныя хрысціяне зрабіць, за гэтых людзей маліцца, за гэтую сям'ю маліцца, за тую, якую ведаем. Аман.